Добрый вечер, друзья! Вы смотрите «Горячий комментарий» и с вами я, Екатерина Иерусалимская. Прежде чем начать, я попрошу вас поставить лайк этой трансляции, чтобы ее увидело как можно больше людей. Работу нашей команды можно поддержать также с помощью донатов. И не забывайте, конечно же, задавать в чате вопросы гостю нашей программы, а мы начинаем. «Я боюсь выходить на улицу», – так описывает свое текущее состояние белорусская иммигрантка Дарья Роскач. 7 июля она приняла участие в марше равенства, который проходил в Вильнюсе. В прайде участвовала большая колонна белорусов, несших огромный бело-красно-белый флаг. Однако такая идея пришлась по вкусу не всем. Среди участников оказались две женщины, которые, по словам Дарьи, сначала угрожали физической расправой ей, а затем и другим участникам. Начали спрашивать, мол, зачем вы с этим флагом здесь стоите, и пригрозили, собственно, что они будут каким-то образом либо мстить нам за это, ну и, собственно, в моем случае это была цитата про то, что я отвечу за то, что стою с этим флагом на прайде и каким-то образом его, цитата, загрязняю или каким-то образом очерняю символ белорусского народа. До нас подошли вось Інна і Алена. Я стаяла недалёка, і я бачыла, як Інна нахілілася да Дар'і і нешта казала ёй на вуха, і ў гэты момант Дар'я пачала крычаць, што мне пагражаюць. Я падышла адразу, кажу, у чым справа, на што Інна вырынулася, і вельмі адразу для мяне вось гэта было такім прычынай даверыць яшчэ паверыць Дар'і, таму што Інна адразу пачала казаць, што глядзіце, яна сумасшедшая, яна хлусіць, я нічого не сказала, навошта мяне абражаюць, ай-яй. Позже стало известно, что женщины, угрожавшие участникам марша, являются представительницами организации «Допомога». Инна Трусова и Лена Пуцыкович. Одна из них – бывшая политзаключенная. Они сослались на неких неназванных белорусских воинов, которые якобы запретили использовать бело-красно-белый флаг на гей-парадах. По словам участников, еще до начала мероприятия в чате организации появилось аудиосообщение 32-летнего добровольца Романа Еременко, воюющего под позывным «Сенат». Сейчас сообщение удалено, но нам удалось его найти. И война все спишет. І все наши методы война спішет. Як калісьці Масаду все пробачили за то, что он караў тых, хто забіваў і здзекаваўся над габрэямі, над іхнімі традыцыямі, каштоўнасцямі, так і мы будем караць тых, хто здзекваецца з беларускіх каштоўнасцяў, так, з беларускага сцяга, з беларускіх ваяроў і гэтак далей. Угрозы на этом не закончились. Травля продолжилась в интернете. Мы связались с одной из зачинщиц конфликта Инной Трусовой, чтобы услышать ее версию произошедшего. Женщина отрицает, что она кому-то угрожала. Зараз шмат крови проливается усімі ваярамі нашими беларускімі, які змагаюцца за нашу мирное жыццё, за тое, что каб орки не дайшлі до Европы і не зайшлі ў Беларусь. Вось, і яны пад гэтым сцягам, яны паюць наш гімн, трымаюць сцяг каля грудзей, і шмат людзей, якіх катуюць за тое, што яны трымалі наш сцяг. У гэты час разгортваць вялізны наш сцяг, ну, просто не час. Гэта нельга рабіць па маім поглядам, таму што есть, я даже не хочу вдаваться, то есть это мои погляды, что я хочу, как сцяг зараз не выкарыстоўваюся там, где, ну, на мой погляд, веселье такое, как это, настрой такі, гэта все добра. Я людей падтрымліваю тым, што яны там святкуюць і так далей. Але ў кожнага працэса есть свои сцягі. Вось и все. И коли стяг там кто-то захочет в туалет, может его повесить. Ну так что? Мы потом скажем, ну и что? Человек может приемно в туалете выглядеть. Але я бы не хотела, как человек вешал в туалетную комнату его. Не кажется ли вам, что это как раз-таки дискриминация ЛГБТ, и когда мы именно ЛГБТ запрещаем использовать БЧБ флаг? Чем ЛГБТ меньшинства отличаются от обычных белорусов? Я не имею в виду не от обычных, а от гетеробелорусов. Я выказала свою думку. Все.
слухаць мяне ці не слухаць, гэта быў іх выбар. Все, не паслухалі меня, усе выйшлі з гэтым сцягам. У чым пытанне? Калі ўсё ж такі ўзнікаюць, а так як у дапамозе, узніклі пытанні да пачатку гэтага прайда, адміністратары чата, бачачы гэта, маглі проста зрабіць апытанку. Наўпрост зрабіць апытанку. Не людзі з ЛГБТ+, суполкі, таму што яны робяць, што они жадаюць, так? А дапамога, калі ў дапамогі гэты сцяг належыць дапамогі. Дапамога зрабіла бы пытанку, згодны ці не згодны, каб гэты сцяг выкарыстоўвалі там. Калі бы была большасць, я не маю права, я выказала свою думку, окей, но калі большасць падтрымліваць, што да, мы сцяг выносім, окей, я паважаю большасць рашэнняў. На то і дэмакратыя. Важно отметить, что на марше равенства присутствовали и гетеросексуальные белорусы, пришедшие поддержать ЛГБТК плюс сообщество. По мнению участников, бело-красно-белый флаг – это символ, который имеет право поднимать любой белорус, независимо от ориентации. Абсолютно адекватная возможность и право людей на то, чтобы использовать национальный символ для своей идентификации вместе с другой идентификацией, как ЛГБТ-сообщество. И я пришла поддержать сообщество, которое и так в Беларуси является репрессируемым и подвергается огромному количеству пыток, и так вынуждена бороться с давлением общества. Я пришла их поддержать и помочь им выразить свою идентичность в таком образе. Поэтому с своей стороны не вижу ничего, что я могла бы... Таким образом я могла бы очернить белорусский флаг. Важны каментар быў ад адной палітзняволенай, якая была ў калоніі, якая з'яўляецца адкрытай лесбійкай, і яна напісала ў сваіх соцсетках, што у яе жыцці ўжо быў чалавек, які казаў ёй, пад якім сцягам хадзіць і каго кахаць. І гэты чалавек Лукашенко. І тады у меня пытанне, ці мы насамрэч кажам про демократию. Наста также рассказала, что еще до начала прайда в Вильнюсе получила информацию о готовящихся провокациях со стороны белорусских активистов. Подобные инциденты, по ее словам, происходили и ранее, как в Литве, так и в Польше, во время аналогичных мероприятий. Это было, у Вильнюсе пришли женщины, у Вроцлаве пришли 3 молодых хлопца, якія казалі тыя самыя наратывы. У Варшаве будзе прайд у суботу, 14-го. І так я не скрываю, што мне страшна фізічна, і я разумею, што калі яны даб'юцца свайго, і мы не выйдзем з БЧБ, то гэта будзе выключна, таму што гэта прынцыпы самааховы, это прынцыпы самазахавання. Гэта не пра дамову, гэта не пра тое, што яны перамаглі, гэта пра тое, што проста яны запалохалі. Сейчас с нами на связи Дарья Роскач, одна из участниц марша, подвергшаяся как раз-таки угрозам. Узнаем, почему она боится за свою безопасность и что именно произошло с ней во время этой акции. Дарья, здравствуйте. Добрый вечер. Расскажите, с чего начался конфликт и почему, как вы думаете, изначально именно вы стали центром этих нападок? Цяпер мы уже ведаем, што вось гэта Інна і Алена. Яны былі добразычлівыя на пачатку. Я не чакала ад іх пагрозы. Поэтому я з імі, в прынцыпе, ветліва размаўляла. Яны сказалі, якія мы прыгожыя, там наговорили компліментаў, а пасля яны таксама яшчэ з добрай інтанацыяй казалі, вы ж не будете даставаць нашыя сцягі. Мне было дзіўна гэта чуць, я сказала, будзем. І вось у гэты момант Інна вельмі рэзка мяне пацягнула за сябе за руку і прашаптала мне на вуха, гэта было не чуваць тым, хто нават находзіўся даволі блізка ад мяне. Шаноўная, калі ты дастанеш сцяг, я цябе ўрою. Уже ў момант, як яна мне пацягнула за руку, я ўжо сігналізавала, што мне патрэбна дапамога, потому што я спужалася. Калі ты не ведаеш людзей, ты не ведаеш, чаго чакаць. Чаму абралі мяне? Магчыма, я магу меркаваць, я не ведаю насамрэч прычыны, але я маленькага целасклада, я ў гэты момант стаяла трошки асобна, вось там штосьці рабіла, рыхтавалася, магчыма, пісала паведамленне, то бок я стаяла так яшчэ не ў тым месцы, дзе фармавалася калона з рэчамі, чакала, пакуль збіраюцца людзі.
Таму у меня ёсць такое прачуванне, што абралі мяне як такую асобу невялікага целаскладу. Ну і насамрэч, вось я зараз чула каментар спадарні Інны, калі б яна так сябе паводзіла там, як яна сябе паводзіла тут, у мяне б не было ніякіх прэтэнзій. Яна, канешне, мае права на сваё меркаванне, на сваю незгоду мае меркаванне. Абсалютна. І калі б яна менавіта так сябе паводзіла далей і ўвесь гэты час, хай бы яна нават ішла са сваёй незгодай з плакатамі побач з нашай калонай. У мяне не было б ніякай прэтэнзіі, і я не думаю, што быў бы нейкі скандал і былі ўсе вось гэтыя, што зараз адбываецца. Але, як казала Наста, вось, калі я пазвала на дапамогу і сказала, што яна мне пагражае, бо фразу «я тебя урою» я ўспрымаю як пагрозу свайму жыццю. Дык вось, яна пабачыла мой трэмар у руках, магу нават цяпер паказаць. Ён у мяне ўсё жыццё. І яна сказала, што так ручкі трясуцца, трэба к псіхіятару, да? І далей яна пачала казаць, што яна нічога не казала, што я выдумляю. Не ведаю, якая мэта была ў гэтых фразаў, тым больш, што былі людзі, якія бачылі, як яна са мной размаўляе. Тое ж самае яна казала пасля афіцыйнай валанцёрцы, калі мы заявілі валанцёрам, што вось у нас адбыўся інцыдэнт, нас падазвала валанцёрка, і мы тлумачылі па-англійску, потому што валанцёрка сказала, што па-расейску яна не размаўляе, спадарня Інна спрабавала спачатку па-расейску, яна пачала паўтараць, што яна нічога не казала. Вось. Я кажу зараз канкрэтна пра сябе, пра выпадак са мной. Вось. Я волонтерству Дарья, я просто вас немножко переказала то же перебью. самое. Вот, Дарья, я вас извиняюсь, перебью. У меня есть вот вопрос, я так понимаю, вот вы затронули тему того, что у вас тряслись руки, трясутся они постоянно. Вы имеете инвалидную группу, правильно я понимаю? И то есть это тоже стало причиной, одной из причин нападок Инны, или я ошибаюсь? Так, яна мяне вось праз мой трэмар у руках, яна сказала, што мне трэба к псіхіятару. Гэта ўжо чулі людзі, то бок дадзеную фразу у адрозненне ад той пагрозы, якую, на жаль, чула толькі я, чулі ўжо ўсе. Я чалавек з інваліднасцю з дзяцінства, вось, і гэта таксама стала прычынай нападак. Я так понимаю, угрозы продолжаются, да, и продолжились и во время самого марша, и продолжаются сейчас в социальных сетях. Что это за угрозы, от кого они исходят, и почему вы вот стали чувствовать себя не в безопасности? Глядзіце, наўпрост пагроз, апроч канкрэтна гэтай, вось наўпрост, нема. Я не наўпрост не звязвалася з Іннай. Наўпрост, я ведаю толькі, што спачатку яна там штосьці збіралася, што я паклёп кажу, што яна нічога такога не рабіла. Другая жанчына мне пісала пра маю інваліднасць каментары у Threads, і ў тым ліку там мае нейкія каментары, которые да гэтага былі напісаны, яна іх як абразу ўспрыняла, але пры гэтым яна сабе дазволіла таксама абражаць мяне як чалавека з інваліднасцю. Вось. І такіх не было, но я хочу сказаць яшчэ, што і вось гэтыя пагрозы ваяра і ўсё астатняе, напрыклад, я да прайды іх не чула. Мяне ніхто не папярэджваў. Але вось тая сітуацыя, што яны ж там хадзілі пасля вось маёй сітуацыі са мной, яны пачалі здымаць, пачалі казаць, што мы зафіксуем усіх, хто тут быў. І як бы пасля яны выклалі ў адной суполак фота з намі, там, да, гэта ўсё. І мы памятаем ту угрозу, той кавалак, які ў вас гучаў, да, невядома, хто для мяне гэта магчыма гучыць так трошки параноідальна, да, магчыма, спадарня і надабілася свайго, каб у мяне развілася гэтае пачуццё.
Але ну, мы не ведаем, хто чытаў гэтыя паведамленні і хто можа паследаваць гэтаму наказу, да, адказваць за тое, што мы умоўна ганьбім сцяг. Таму, канешне, я адчуваю пагрозу. Я не ведаю, ці, ну, вось зараз, канешне, мне падалася па відэа спадарня Інна быццам бы даволі адэкватнай жанчынай, але там на месцы гэтага адчування не было. Таму у меня двойственныя пачуцці. Ці зноў жа можна давяряць гэтаму чалавеку, можна з ім ісці на нейкі дыялог і гэтак далей. Таму так, у мяне ёсць стрэс праз гэта. Дарья, я разговаривала с Инной до эфира, она утверждает, что вместо того, чтобы сразу начинать раздавать интервью, можно было сесть за стол переговоров и выяснить эту ситуацию и выйти из нее бесконфликтно, но вышло как вышло. Вот как бы вы это прокомментировали? И вообще вот такой резонный вопрос. Вы собираетесь ли вы как-то, не знаю, правоохранительные органы сейчас обращаться с этой ситуацией? Я лічу, што калі б гэта быў проста канфлікт на прайдзе, без публікацыі нашых фота, відэа з пагрозамі ў суполках, то, канешне, я чалавек, які заўсёды гатовы да дыялогу. Калі мы размаўляем вось так жа спакойна, як спадарня Інна ў гэтым сюжэце, калі мы даводзім адну аднаму пазіцыю, канешне. Але праз тое, што ўжо адбыліся гэтай публікацыі, невядома, у каго ёсць інфармацыя пра ўдзельнікаў, хто можа з ёй скарыстацца, нават калі гэтая публікацыя ўжо будзе выдалена. На жаль, ужо проста так і там не раздаваць інтэрв'ю проста дыялогам гэта скончыцца не можа. Таму што не толькі я, але па сутнасці ўсе ўдзельнікі акцыі знаходзяцца пад ціскам. Я думаю, што я так буду звяртацца, таму што гэта ўся сітуацыя паўплывала на мой псіхалагічны стан, на маё адчуванне бяспекі. Нягледзячы на тое, што Вільня – гэта вельмі бяспечны горад, я сябе стала адчуваць упершыню. За ўсё свой час эміграцыі я сябе стала тут адчуваць упершыню небяспечна. Дарья, может, с вами связывались кто-то из добровольцев после этого случая? Потому что вот пока как будто очерняется честь и совесть добровольцев, как будто там все некие такие вот ксенофобы и против использования ЛГБТ-сообществом БЧБ флага. Как-то обсуждаете ли вы эту историю с кем-то? Так, яшчэ калі толькі выклала сторис, калі я выклала сторис з гэтымі жанчынамі, таму што я чула пагрозу тады на прайдзе, і я проста зафіксаваць, таму што калі раптам са мной штосьці здарыцца, калі ласка, людзі, вось ведаеце, вось гэтая жанчына мне пагражала, да? Таму што у меня быў страх таксама тады адразу. Магчыма, я не спрачаюся, што я ад страху магла перебольшыць, можа, не трэба было, да? Але гэта было. Мне адзін з добровольцаў напісаў, што да трэба слаць такіх падалі, адзін з добровольцаў, але і яшчэ адзін доброволец, з якім таксама у нас быў дыялог, ён таксама мне сказаў, што людзі, которые забараняюць, ён бісексуал. Гэта важна адзначыць, што сярод добровольцаў ёсць і прадстаўнікі ЛГБТК+. Але абодва гэтыя добровольцы не ў палку Каліноўскага, але яны беларусы. Да, кстати, нам тут тоже уже пишут в комментариях, что сярод ваяроў таксама ёсць прадстаўнікі ЛГБТ, нават ва Ўкраіне існуе арганізацыя ЛГБТ вайсковых, таму як бы... Так, да, ЛГБТ мілітарі, так. Вось, і той, который вось доброволец, які сам ёсць прадстаўнік ЛГБТК, ён сказаў, па-першае, што тыя, хто забараняе сцяг, яны манкурты, лукашысты, яны нічым не адрозніваюцца ад дыктатуры. А пра пагрозы ён мне сказаў, што я мушу падаваць заяву ў паліцыю. Вось, ён сказаў, што калі ёсць пагрозы, трэба рабіць гэта абавязкова. Пры тым, што гэты доброволец, калі яшчэ не было вядома пра наш канфлікт,
ён з вялікай радасцю ў сваіх соцсетках падзяліўся фота са сцягам. Ён быў вельмі рады, што ягоны сцяг на гэтым свяце. Хаця пра свята я бы не гэта не зусім свята насамрэч прайд. Я бы калі вот я там таксама ў Інны было такое, што радаснае гэта ўсё, а насамрэч прайд гэта не проста свята, гэта не проста шэсце, гэта палітычная акцыя. Гэта яшчэ адна прычына, чаму я лічу, як гетара жанчына, якой баліць за палітзняволеных усіх, не абсалютна неважна, гетара, ЛГБТК+, за ўсіх палітзняволеных, за ўсіх ваяроў, я лічу, што прайд гэта шэсце на 20 000 чалавек, гэта выдатнае месца, дзе мы можам заявіць пра праблемы, якія ёсць у нас у Беларусі, з прыгнічэннем свабоды слова, з прыгнічэннем прав чалавека, любых, усіх. І у тым ліку з яшчэ большым ціскам на ЛГБТК. То бок гэта вельмі класная палітычная акцыя. Чаму яна палітычная, а не проста пакрасавацца, да, як многія лічаць? Таму што прайды ладзяцца ў першую чаргу заявіць пра тое, што ЛГБТК-персоны, яны ў сваю чаргу абмежаваны правамі ў розных накірунках, і гэта не пра тое, хто з кім спіць. Вось. Але так атрымалася, што на гэтым прайдзе, дарэчы, было шмат не толькі беларусы, і вось зараз паказваецца відэа, там я бачу украінскія сцягі, літоўскія сцягі, да, то бок не толькі нацыяналісты літоўскія стаялі, да, якія супраць, але і людзі ішлі з гэтым сцягам. То бок людзі ганаряцца, кім яны ёсць, да, гэта шэсце гонару ў першую чаргу. Мы мусім ганарыцца, што мы беларусы. Мы мусім казаць пра нашу павестку і выкарыстоўваць максімальна сродкі, потому што усе мы, беларусы і ЛГБТК-персоны, мы ўсе беларусы, да, беларусы гетара і не гетара, мы мусім пра гэта казаць, мы мусім выкарыстоўваць. А так атрымалася, што пагражалі нам, но напрыканцы шэсця была, наколькі я правільна разумею, гэта антыфашысцкая калона, там всі, хто прытрымліваюцца, сабраліся паняццю антыфашызму, і там былі шмат палестынскіх сцягоў, дык вось, і, дарэчы, на вялікай колькасці прайдаў зараз ёсць палестынскія сцягі. Дык вось, нават Хамас не пагражаў сёлета, прынамсі, я не чула, хаця разумею, што іх іншыя справы. Так вось, нават Хамас не пагражаў ЛГБТК людзям за выкарыстанне гэтых сцягоў. Сёлета, прынамсі. Атрымліваецца, што беларускія вайры, некаторыя, я не хочу казаць пра ўсіх, некаторыя, лічаць, што яны, не ведаю, круцей за Хамас, наверное, што яны могуць сабе дазволіць. Судя по комментариям в чате «Допомога», вот под постом про прайд многие белорусы выступали не столько против ЛГБТК плюс сообщества, сколько против использования БЧБ флага на прайдах. Можно ли такое поведение назвать ксенофобией, или это просто не хотят люди видеть БЧБ на таких мероприятиях? Я лічу, што гэта не ксенофобія, гэта не адукаванасць. Потому что у большасці людзей, которые не знакомы з тэматыкай, усё, што звязана з ЛГБТК+, гэта пра секс, пра то, хто з кім спіць. І людзі мала думаюць пра тое, з якімі праблемамі рэальна сталківаюцца прадстаўнікі гэтай супольнасці. Вось, і зноў жа, я папярэдне распавядала шмат пра што гэта палітычнае мерапрыемства, палітычнае. У нашым разуменні беларусаў палітычнае это все, што звязана там з прэзідэнтам, з чымсьці такім, да, ці міжнародныя связі, але палітычнае гэта наша жыццё. Все законы, якія ёсць у краінах, дзе мы жывем, гэта палітычнае. Да, калі там нам штосьці з падаткамі хочуць зрабіць, гэта палітычнае. Калі гэта тычыцца правоў нашых, там, на нармальнае медабслугоўванне, на магчымасць, напрыклад, аднаполым парам наведваць аднаго ў шпіталі. Да, яны не маюць гэтай магчымасці у многіх краінах. Да, про Беларусь увогуле маўчу, да, там у нас в прынцыпе за тое, што ты ЛГБТК могуць даць суткі, потому што ты умоўна прапагандыруеш. Да, як бы.
просто сваёй наяўнасцю. Таму я лічу, што гэта не ксенафобія, гэта неадукаванасць. Дарья, что вот на ваш взгляд можно сделать сегодня, чтобы искоренять ксенофобию, необразованность в белорусском обществе? Могут ли как-то демократические силы повлиять на эту ситуацию, сделать какие-то заявления, делать их чаще? Ну, мне падаецца, што вельмі варта нам усім задумацца, што ўсё пачынаецца з нас саміх. І мы можам давяряць нейкім стэрэатыпам, мы можам казаць, што, напрыклад, прадстаўнікі ЛГБТК супольнасці хворыя людзі, хаця мы ведаем, што з 1990 года гэта выключана з рэестру хваробаў сусветнай арганізацыі. Так, атрымліваецца, што хтосьці дагэтуль верыць у гэта, да, хаця ўжо даказана. Гэта самаадукацыя, в першую чаргу, пра арганізацыі. Канешне, я лічу, што мы мусім разам размаўляць, што, канешне, мусяць гучаць пра то, што ўсе роўныя і ўсе мусяць мець роўныя правы. Людзі з інваліднасцю, ЛГБТК+, гетера, усе мусяць мець розныя правы ў свабодным дэмакратычным грамадстве. Так, гэта не робіцца хутка, але вось бачыла нейкую трансляцыю, як сказаў адзін з дэпутатаў Сейма, прайды не трэба будзе праводзіць, калі гэтыя людзі мець будуць абсалютна аднолькавыя правы з усімі астатнімі. Таму, да, прайд, гэта же ў першую чаргу слова гонар, гэта не пра то, што там ты гей, лесбійка, хтосьці яшчэ. Гэта пра то, што ты прымаеш сябе тым, хто ты ёсць. Мы прымаем сябе беларусамі, і на нас усіх ёсць гэты цяжар пакутаў, на нас усіх ёсць рэпрэсіі ў розных фарматах. Да, хтосьці больш пакутаваў, хтосьці менш, хтосьці больш змагаўся за беларускасць, хтосьці толькі з 20-го пачаў, але тым не менш мы ўсе мусім мець аднолькавыя правы. І, канешне, афіцыйна ўсе мусяць пра гэта казаць. Ёсць, канешне, момант такі, што актывісты, якія займаюцца гэтай тэмай, яны, канешне, пра тое, што доўгі час яны, па сутнасці, самі па сабе, у іх ужо не хапае рэсурсаў. Да, і вось так атрымалася, што вот сёння я, гетера-жанчына, адстаиваю правы, права звацца чалавекам, тым ліку прадстаўнікоў ЛГБТК. Ну, я іх люблю як людзей. Я была на прайдах уже гэта 5-й раз, мабыць, і я дагэтуль не захацела стаць лесбійкай. Я люблю свайго мужа, вось, але адукацыя, самаадукацыя. Я хочу адзначыць гэта тут, што я была гомафобкай. Я таксама казала фразы, што не трэба гэта паказваць. Ну, окей, хай самі сабе там. Але праз самаадукацыю я зразумела, што я не мела рацыі. Што чалавек ёсць чалавек, кім бы он ни быў. Дарья, дякую за вашу историю. Желаю вам удачи. Надеюсь, что все обойдется и угрозы прекратятся. Дарья Роскач, участница марша равенства, была у нас на связи. Дарья, всего доброго. До свидания. Всего доброго. Что ж, друзья, я напомню, что нас можно смотреть также через спутниковое вещание на Беларусь Tomorrow. Там найдете не только Маланка Медиа, но и другие независимые СМИ Беларуси, не только, без цензуры, VPN, а главное, абсолютно безопасно. Как настроить спутниковое вещание, смотрите в описании под этим эфиром. Там есть подробная инструкция. Спасибо за ваши лайки, за ваши вопросы, комментарии в чате. Все это помогает продвигать этот эфир, чтобы его увидело как можно больше людей. Ну и в 9 вечера не забудьте подключиться к новостям регионов. Расскажем самое главное за этот день. Всего доброго и живи Беларусь!